поважаныя госці, я калядкі адгуляла і да вас прыйшла. Сардэчна запрашаем у наш гісторыка-этнаграфічны музей пад стрэхамі прадзедаў. У нашым музеі вы даведаецеся, як жылі нашы продкі. Толькі паглядзіце, якая у нас цікавая хатка, якія у нас прыгожыя ручнічкі, якая цікавая драўляная мэбля, якая у нас вялізная печ. А самае галоўнае месца ў хаце займае чырвоны кут. У нашым музеі вы даведаецеся, што хавалі за абразамі і ручнікамі-набожнікамі. А якой мэблі была ўстаўлена вясковая хата? Што хавалі дзяўчыны ў куфры? І які лёс быў у яго пасля вяселля? Чым пралі беларускія жанчыны? І чаму менавіта на вярціне было трэба адразаць пупавіны дзяўчынцы? І чаму тканыя вышываныя ручнікі варты асаблівай увагі? Якая роль была адведзена ручнікам у беларускіх абрадах і святах? Як серп, прылада для збірання збожжавых культур стаў атрыбутам некаторых беларускіх абрадаў. І чаму хлеб выпекалі толькі жанчыны, а разрэзалі і размяркоўвалі паміж едакамі толькі мужчыны? А вы ведаеце, што калі хлеб выпякаўся, нельга было гучна размаўляць? Не ведаеце? Тады прыходзьце да нас. У нас гісторыка-этнаграфічны музей пад стрэхамі прадзедаў, і мы раскажам вам аб усіх сакрэтах нашай беларускай хаткі. Люблю жыццё, таму і не гадаю, што мне наканавана ў вяку. Я даўніну ў памяці люляю і ў светлы дзень працягваю руку.